прийшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати в дом, розкажи нам знову щось. А знову є історію, бачу засяє здів. Для малих бабров і для всіх сябров, будь бабьор, а побіді. Дети, осторожно, близко не подыходьте, это небеспечно. Ты таки дуже, тата бобер. Як соправдный дровосек. Это дровосек побудовал себе в лесе дом. Брата, на кат холоду. Теплый да утульный. Маете рацию. О. Вы чули историю безназонного собаки? Не, чули. Я расскажу вам. Гэтая гісторыя называецца безназоўны сабака. Ён не ведаў ані адкуль ён прыйшоў, ані куды ідзе. Не было ў яго гаспадара. Як гэты ручай? Ані сям'і, ані хаты, ані сяброў. Я застануся тут на ноч. Водой з ручая ён наталіў смагу ды змыў бруд падарожжаў. У ручаі было поўна рыбы. Водная плынь стварыла паэтычны настрой, і ён глыбока задумаўся над сваім жыццём. Калі пачаў дзьмуць халодны восеньскі вецер, ён накіраваўся ў горад, дзе шмат дамоў, якія грэліся, прыціснуўшыся адзін да аднаго. У горадзе заўсёды можна схавацца ад ветру ды знайсці ежу на сметніках. Калі ў горад прыйшла зіма з маразамі і снежнымі парывамі, сабака дабраўся да прытулку для гаротных жывёл. Заходзьце. Імя, узрост, адрас. Жанаты ці не? Досыць працы? Я нават на першае пытанне не магу адказаць. Няма ў мяне мянушкі. Нічога, ідзіце за мной. Ваш ложик да шафа на речі. Вячера о сьомой. Лепш не спазняться. Зима – найгорший час для самотних живёл. Директорка працює рупливо, як пчёл. Так і ёсть. Хутчэй бы лето. Бывайте і удачі вам. До сустрэчі. Бывайте, спадарыня. Вясна незраўнаная. Гэты луг так добра пахне. Гляньце на гэтую траву ды кветкі. Ах, яны яшчэ спатрэбяцца. Гэты пластыкавы ліст у выдатным стане. З яго можна зрабіць дах для майго дому. У мяне ёсць печ і шафа, а яшчэ дровы. Цяпер я магу нешта згатаваць. Баклажаны па-венску. Конікі ў бруснічным соусе. Я не магу дачакацца. Вялікая мядзведзіца, цмок, касіяпея. Я ведаю найменні ўсіх сузор'яў, але не ведаю ўласнага. Я б хацеў мець мянушку. Наступнай раніцай сабаку было так дрэнна, што ён нават не захацеў уставаць. Ён ляжаў увесь дзень, скруціўшыся на сваім маленькім ложачку. Поможите! Боже мой, кто это? Я комусь-то потребный. Я заблукал в лесе и спотыкнулся. Ходи, у меня не будет тепло и сухо. Я поклопочуся про тебя. Як мило с вашего боку. Держите в уши осторожно. Дякую. Выпейте гэта. Я зрабіў яго з зёлак сам. Я адчуваю сябе нашмат лепш. Што б я без вас рабіў? Дазвольце прадставіцца, я Джордж Шчаслівец. А вы як вас клічуць? У вас што, няма мянушкі? Тады я назаву вас, вы будзеце гасцялюбам. Гасцялюб? Мне падабаецца. Дзякуй за ўсё, гасцялюб. Я скажу сябрам пра цябе і буду пісаць табе лісты, куды іх дасылаць.
Сюди, я тут еще поживу. Сегодня я начну будовать мой новый дом, каменный. Бывай, гостялюб, я николи тебя не забуду. Бывай, Джордж, счастливец. Великий дякуй за имя, вертайся. Вертайся худшей. Покуль, сябр. У меня не з'явився сябр. Гостялюб так ганарыўся своим новым именем, что до его вернулись и надея, и радость життя. А теперь занесем гэтае дрэва внутрь, каб согреть наш дом. Добра, тата Бабер. Мы раскладем великий огонь у камине. Это так приемно. Покинь гэтае великое полено, я сам его принесу. Не-не, я на занадто великое. Мы покинем его для таты Бобра. Коли мы скончим носить дровы, можно мы злепим снеговика, тата Бобер? Так, с носом, с морквой, да каменчиками самі ствачей. И великим черным капелюшом. Откуль вы гэта возьмете? А может, ты нам даси? Добро, але поспешайте, бо снег еще падает. Ура, падает снег! Еще крыха, мы амально местные. Это весело, мы зробили снежную бабу, и треба яе назвать. Так, и мы запросим у всех наших сябров приехать и поглядеть, як файна она выглядает. Тата Бобер, а чому кажешь, что сябро сыграє сердце? Не продумляй, як можно сыграть сердце? Просто сябры допомогут. Вы ведаете историю гостялюба ягоных сябров? Не. Не. Тады слухайте. Гостялюб и сябры. Гостялюб – это счастливый собака. После долгих дён напруженной працы он побудовал себе дом, а потом накремзал свое имя на паштовой скрынцы найлепей, як умел. Он сподевался, что хутка атрымае лист. Рыхтуючыся до зимы, ён адрамантаваў старую печ, ды нарыхтаваў мноства дроў з навакольных лясоў. Седячы ў старым утульным крэсле, гасцялюб праводзіў вечары, шыючы сабе коўдру з кавалкаў яркай тканіны. Праца ішла хутка, і неўзабаве коўдру можна будзе пакласці на ложак. Не магу дачакацца, калі Джордж убачыць гэта. Лістоў ад Джорджа пакуль не было. Кожную раніцу гасцялюб нецярпліва чакаў паштальёна. Чаму ён не піша? Што яму замінае? Гасцялюб задаваў гэтае пытанне ветру, але той толькі свістаў вакол яго дому. Аблокі, мо вы ведаеце, што здарылася з маім сябрам Джорджам? Аблокі моўчкі плылі па небе. Гей, птушкі, вы не ведаеце, што з маім сябрам Джорджам? Нарэшце, калі мінула шмат дзён, паштальён пакінуў паштоўку ў скрынцы гасцялюба. Дарагі гасцялюб, прабач за затрымку, але я быў у дарозе. Неўзабаве мы пабачымся, твой сябар Джордж. Ён падарожнічаў, ён не забыў пра мяне! Праз тыдзень прыйшла другая паштоўка. Мой дарагі сябар, сустрэнемся на рынку 24 чэрвеня 5. Не спазніся, твой сябар Джордж, шчаслівец! Гасцялюб так усцешыўся, што тут жа прыдумаў песеньку, ды спяваў яе аблокам, кветкам і птушкам. Ла-ла-ла-ла-ла, у мяне ёсць сябар, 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 што мяне ўпадабаў, ды сюрпрыз падрыхтаваў. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 24 чэрвеня гасцялюб зачыніў дзверы, нарваў кветак і спяваючы пайшоў у горад. По дорозе ён заўважыў спадарыню дырэктарку, якая ехала на ровары. Тая спынілася, убачыўшы яго. Мы знаёмыя? Гэта вы былі ў прытулку мінулай зімы? Гэта быў я, але цяпер у мяне ёсць дом, а яшчэ у мяне ёсць сябар. Я збіраюся з ім сустрэцца. Сядайце на багажнік, і я завязу вас. Гэта вельмі міла з вашага боку. Я хацеў пад'ехаць, але ніхто не спыняўся. Неўзабаве яны прыехалі ў горад. Удачи! Великий дякуй! А? А? Джордж, счастливец! Гостялюб! Сябры радостно обнялися.
сегодня я запрошаю тебя у гостей у цирк счастливца. Уходим, познаёмлю с трупой. Первой была лама-акробатка. Ух ты, ура! Потом был пони, який танцевал вальс с леди-козой. По канате ходила и робила труки жонка Джорджа. Двое детей Джорджа жонглировали шариками и колцами. Есть на что поглядеть! Клоун Пикл безупынно смешил гостя Люба. Это наилепшее шоу на земле! Потом усе выступовцы собрались за обеденным столом. Витаем тебе, гостя Люб. Мы хотели бы, как ты долучился до нашей труппы. Али я не умею жонглировать, ходить по канатах. Ты не здольный смешить? Зато и ты фантастичный кухар, нам такого треба. Ты выдатный тяшляр и добрый лекар. Скажи, ти долучишься ты до нас? Чому ж не? Я так само мог бы ставить и сбирать на мед. Выдатно! С того дня гостя Люб стал часткой труппы счастливцев. И он провел с ними все лето. Але калі траскучыя маразы ды снежныя парывы зімы вярнуліся, гасцялюб вярнуўся ў свой каменны домік. Джордж з трупай часта прыходзіў да яго ў госці. Вясна набліжаецца, неўзабаве цырк шчасліўцаў пачне турне, і мы хочам, каб ты пайшоў з намі, гасцялюб. З радасцю! Вось такая гісторыя пра добрых сяброў. Файна, калі яны ёсць. Я замерз, треба погреть мое сердце. Нам бы шанцевало, у нас есть новый сябр. С великим сердцем. Ага. Тата наш носит шмат таких историй про запас. Под своим вялизным парасоном знов сбере он нас. Ти на горы, ти под горой. Для малых бобров и для всех сябров будь бобер, а победи.